У лесе пад Гродным знойдзена цела салдата з перасмяротнай запіскай. Вайнаслужачы гродзенскага гарнізона пакончыў жыццё самагубствам. Такая інфармацыя размешчана на сайце Міністэрства абароны Рэспублікі Беларусь. Салдат 1991 года нараджэння праслужыў каля 16 месяцаў. Як паведамляецца, 5 верасня вайнаслужачы самавольна пакінуў часць і знаходзіўся ў вышуку. 8 верасня каля 18 гадзін яго цела было знойдзена ў лясным масіве ў ваколіцах абласнога цэнтра. Па выніках папярэдняга расследавання прычына смерці носіць асабісты характар. Аб гэтым сведчыць знойдзеная побач з целам перадсмяротная запіска. Па факце гібелі следчым камітэтам і камісіяй Міністэрства абароны праводзіцца службовая праверка.